Віленскі помнік Мурав'ёва-вешальніка пільнаваў гарадавы. Цікавае пытанне. Чаму? Такі ж цікавы адказ. Мясцовая моладзь неяк набрала ў бойні трыбухоў і кішок, абкідала і абвешала яго. Туды ж наліла пару бутляў валер'янкі. У выніку таго Мурав'ёва абассаў і абасраў Віленскі прафсаюз катоў. Мае апладысменты. Мы канал «Заглянне сонца». Давайте сёння паразмаўляем пра забойцу Кастуся Каліноўскага і аднаго з галоўных ворагаў Беларусі ў яе гісторыі. Михаил Муравьёв нарадзіўся ў 1796 годзе, адразу па падзелах Рэчы Паспалітай у сям'і падпалкоўніка кадравага марскога афіцэра Мікалая Муравьёва. Папа, так сталася, быў зоркай прафесіі, таму за вайсковыя заслугі атрымаў генерал-майора і залатую шаблю бонусам для прыгажосці. Михаил праявіў сябе ў вайне 1812 году. Тады, дарэчы, упершыню і трапіў у Вільню, з якой трэба было хуценька валіць, каб не атрымаць трынджлей ад Наполеона. У нас, дарэчы, ёсць пра гэты адмысловы выпуск. Калі ласачка, паглядзіце яго, упадабайце і падпішыцеся на канал. Дзякуй, сардэчны дзякуй вам за тое, што мы зараз маем 10 000 фаловераў. Давайте зробім гэтую лічбу яшчэ большай. Дык вось, Михаил быў цяжка паранены падчас Барадзінскай бітвы. Пасля гэтага ўсё жыццё, дарэчы, хадзіў з кіёчкам. Натуральна мог падавацца ў адстаўку, але херушкі, упарты і амбітны як чорт. Яго старэйшы брат Александр быў звязаны з таварыствамі дзекабрыстаў. Ребята хацелі ліберальных рэформаў на Расіі, рыхтавалі змову і нават пераварот. Для Мішы брат быў аўтарытэтам, таму той таксама далучыўся. У 1817 годзе адбыўся саюз уратавання, а ў 1818 саюз дабрадзенства. Будучы вешальнік, гэта вельмі цікавы факт, нават з'яўляўся суаўтарам праграмных дакументаў. Пра погляды на карысць народа кажа таксама удзел Мурав'ёва ў дапамозе галадаючым Смаленшчыны, бо рэгіён натуральна не мог адчухацца ад вайны 1812 году. Тады уратавалі пару тысячаў чалавек. Дзекабрыстаў разграмілі і зажопілі па асобку. Михаила таксама, хаця ён сцвярджаў, што выйшаў з арганізацыі раней. Адразу ж, калі там з'явілася тэма пра забойства цара. Летам 1826 года па Мурав'ёву прымаюць рэзалюцыю. Выпусціць. Родны брат пры гэтым едзе ў Сібір, пазбаўлены ўсіх чыноў і званняў. Мурав'ёў глобальна кавалак лайна, выбачайце за такую характарыстыку. Але варта сказаць, што ў паказаннях ён не ўказаў ніводнага прозвішча, нікога не здаў. Дарэчы, цікавая рыса таго часу і асабіста Мікалая I. Былыя лібералы, якія праштрафіліся, так бы мовіць, атрымалі другі шанец і стваралі залаты фонд яго вертыкалі. Тыпу, такія актыўныя і крэатыўныя кадры будуць служыць лепш за ўсё, каб выправіць сваю рэпутацыю. 1827 год. Мурав'ёва ўжо накіроўваюць віцэ-губернатарам у Віцебск. Горад, а шырэй увесь наш край, для расейцаў чужы і не самы камфортны. Наламвалі каланіяльную адміністрацыю і зварот пан, і манеры, і каталікі, і Віленскі універсітэт, рассаднік русафобіі, і дзейсны яшчэ тады статут ВКЛ 1588 году. Дарэчы, акурат Мурав'ёў накіраваў Мікалаю I прапанову скасаваць той статут. 1 студня 1831 года цар так і зрабіў. Мурав'ёў агулам шмат пісаў у сталіцу. Там пра неабходнасць адхіліць ксяндзоў ад навучальнага працэсу, а яшчэ перавесці навучанне цалкам на расійскую мову. Ну і, канешне, зачыніць Віленскі універсітэт. То бок чэл прапаноўваў шырокую люстрацыю, русіфікацыю і закручванне гаек, як бы цяпер сказалі. Цяжка было паверыць, але ўсё яно так і выйшла. Ну, то бок, што прасіў, то і атрымаў. Гэты час паўстання 1830-31 гадоў, якое хоць і не было ў нас мегаактыўным, але ўсё ж такі адгукнулася. І погляды Мурав'ёва, на жаль, былі вельмі запатрабаваныя. Пасля яго перавялі на захад вайсковым губернатарам Гродна. Вельмі важны поінт. Вайсковым, бо раней ён вешаць не мог як цывільны губернатар. У шляхты хіба толькі маёнтак забраць. Ну, гэта яго абсалютны максімум. А тут ужо можна. Быў, дарэчы, прыкольны эпізод. Ну, можа быць, гэта неправда, але байка, але вельмі характэрная. Маўляў, Мурав'ёву перадалі, што нехта там пытае, ці не радня ён таму Мурав'ёву, якога павесілі. Гаворка пра дзекабрыста Мурав'ёва-апостала, павешанага ў 1826 годзе. Мурав'ёў той, ну які наш антыгерой Михаил, і зайшоў на говно. Скажите этому ляху, что я не из тех Муравьевых, которые были повешены, а из тех, которые вешают. Першым быў шляхціч Михаил Волович. У 1833 годзе, ужо пасля задушэння паўстання, той прыехаў як эмісар з захаду падымаць новае паўстанне. Ну, яго злавілі. Спачатку было рашэнне чацвертаваць, але Муравьёў змяніў на павесіць.
Атрымалася публічная кара ва ўрачыстай атмасферы з маўклівым натоўпам. Тады ён, верагодна, і атрымаў мянушку Мурав'ёў-вешальнік яшчэ задоўга да 1863 года. Мурав'ёў стаў, так бы мовіць, эфектыўным крызісным менеджерам. Не хутка смачна, а хутка жорстка. Так, у 1835 Міхаіла паслалі ў Курскую губерню. Там былі недаборы ў падатках. Хутка мясцовыя пачалі натуральна ненавідзець гэтага чыноўніка. Але кар'ера ўшла ўгару. Чалез дзяржаўнага савета, пасля ажно міністр дзяржаўных маёмасцяў. Гэты чалавек лічыўся акуратным, мегапрацаздольным, але толькі адным сваім выглядам ён узбуджаў страх. Гэта падобна вельмі на апісанне адмоўных персанажаў Джеймса Бонда. Пісалі нават, што два чыноўнікі натуральна памерлі, у прамым сэнсе гэтага слова, ад страху перад рэвізіяй, якую рабіў Мурав'ёў. У абодвух спынілася сэрца. Яго памяталі па фразе «А з каго я буду взыскиваць?» То бок асноўная тэма – гэта знайсці вінаватага і пакараць. Пажывіце с маё, і вы увидите, што людзі нічого не стоят. Гэта таксама фраза, якая характарызуе Мурав'ёва. Цікава, што на Расіі заўжды была нейкая партыя чыноўнікаў, лібералаў, рэфарматараў, якія намагаліся нешта там палепшыць, прывесці на еўрапейскі манер. Мурав'ёў, як пісалі, умеў толькі ламаць кадры, маёмасць, схемы. То бок, пасля яго быў абавязкова парадачак, але людзям заўжды было горш, чым да яго. Кажа, што карупцыянерам не быў, бо ніхто тупа не наважыўся такому прапанаваць хабар. Але Мурав'ёў меў па некалькі заробкаў з розных пасадаў. Плюс выкарыстоўваў сваё становішча, каб прасоўваць патрэбных сабе людзей. Напрыклад, старэйшага сына зрабіў ажно вятскім губернатарам. Ну, а чаму не? Why not? Далей, 1861 год. Сялянская рэформа, якая нарэшце прыйшла ў Расію. Хоць уся Еўропа даўно жыло без прыгону, а ў Лондоне ўзнікла ўжо метро. Мурав'ёў быў супраць. Галоўны лабіст рэформы, вялікі князь Константин Миколаевич радня цара, асабісты вораг Мурав'ёва атрымліваецца. Дарэчы, вось чаго у Міхаіла, у пана Міхаіла не было, так гэта выслужлівасці. То бок радня, не радня, высокі чын, статус, пофіг. Прыезд вялікага князя Мурав'ёва мог проста праігнорыць, упэўнены ў сабе, такі, што можна пазайздросціць. Тая рэформа ўсё ж адбылася, і для Мурав'ёва ўжо 65-гадовага мужчыну гэта першая параза ў кар'еры. Дасведчанага апаратчыка ў выніку перамаглі нейкія там пацаны-лібералы, якімі ён іх і лічыў. Далей царская няміласць. Яго час нібыта скончыўся. Нават зяць некалі топ-менеджера царскай адміністрацыі пісаў «Мурав'ёв здан в архів». І ніхто о нём не думал. Але ж не. Студзенскае паўстанне 1863 года ў лютым дакацілася і да нас. Мурав'ёва, як дасведчанага крызіснага менеджера, які знаёмы з праблемамі нерускіх, так бы мовіць, губерняў, адпраўляюць у Вільню генерал-губернатарамі, што важна, з надзвычайнымі паўнамоцтвамі, бо папярэдні кіраўнік меў рэпутацыю ліберала. Государь даў загад спасаць Расію. Вось тут давайте прыпынемся, і я задам важнае пытанне. Чаму, скажыце, калі ласка, Расію трэба ратаваць на нашых землях? Мне, канешне, не вельмі зразумела. Мурав'ёў пасля прызначэння, кажуць, ажыў і нават амаладзіўся. Яго сродкамі была мілітарызацыя ва ўсіх сферах і жорсткія рэпрэсіі. Гэта і вялізны ваенны падатак для шляхты, і канфіскацыя маёмасці, і высылка ў Сібір, і, канешне ж, смяротныя пакаранні. Ёсць красамоўная лічба. 128 павешаных і расстраляных уключна з Кастусём Каліноўскім. Гэта не лічачы забітых падчас карных акцыяў і баёў. У яго быў прынцып калектыўнай адказнасці. То бок, сын адказвае за бацьку, бацька адказвае за сына, ксёндз ці поп за ўсю сваю паству і ўвесь свой прыход. Ну, канешне, за ўсім спадар Міхаіл бачыў умяшальніцтва заходніх куратараў. Характэрная такая рыса падобных людаедаў, якая, на жаль, дайшла да нашага часу. Вешаў страляў маладых, старых, шляхцічаў ці дробных чыноўнікаў, нават ксяндзоў, што для каталіцкага рэгіёна было натуральным шокам. Чэл усіх ураўняў у сваёй бяспраўнасці. Мянушкі вешальнік ён не саромеўся і быццам спецыяльна ўсё рабіў, каб адпавядаць вобразу. Магчыма, спецыяльна, бо нутром адчуваў, што на Расіі людзі з такім іміджам запатрабаваныя ў любы час. Ці ў Мурав'ёва атрымлівалася? На жаль,
Так, фішка публічных пакаранняў была ў тым, каб навесці жуть на людзей, каб забіты быў вядомым чалавекам. У выніку шмат хто з дваранаў, якія на пачатку запісаліся ў паўстанцкія структуры і нават атрымалі нейкія пасады ці пячаткі, хуценька ад гэтага ўсяго пазбаўляліся. То бок частку людзей, асабліва з маёмасцю, пры бабле Мурав'ёву удалося адсеяць. Таму пад канец паўстання і засталіся толькі такія радыкалы па тыпу Каліноўскага, бо іншыя ці эмігравалі, ці адмовіліся. Такім быў Александр Дамейка, лідар элітнага віленскага бізнес-клубу. Спачатку чалец паўстанцкай арганізацыі, з якой, праўда, хуценька выйшаў, за што нават атрымаў расійскі ордэн Станіслава першай ступені. Мурав'ёва і гэтага самага Дамейку паўстанцы вырашылі забіць. Не так, як Грышу Азаронка. Захватить, бросить багажник, вывести в лес, самое глухое место, отрезать язык. А па-сапраўднаму, зарэзаць кінжалам, то бок халоднай зброі. Каліноўскі сам правозіў кастынг, так бы мовіць, сярод кандыдатаў кінжальшчыкаў. Забойца прыйшоў у дом да Дамейкі ў Вільні а 9 раніцы, нанёс таму 7 удараў кінжалам, і ўсе падумалі, што прэдвадзіцель дваранства здох. Але не, яго ўратаваў тоўсты такі аб'ёмны халат. Мараль. Будзеце сабе купляць халат, купляйце, калі ласка, тоўсты, аб'ёмны і такі варсісты. Мурав'ёў ва ўспамінах пісаў, што забойца падбіраўся і да яго падчас нейкага там масавага мерапрыемства, але не змог падысці, бо да халеры было народу. Гісторыя скончылася сумна. У ячэйцы, якая займалася арганізацыяй забойства, быў сын расійскага салдата Мірошнікаў. Ну і той неяк прыбухнуў і ў кабаку расказаў, маўляў, мы хутка вашага Мурав'ёва зарэжам херам. Але на яго данеслі, прыехалі жандармы, усіх затрымалі. У выніку 10 чалавекаў пакаралі смерцю. Мараль. Збярэцеся забіваць царскага чыноўніка, не бухайце, калі ласка. Мурав'ёў у выніку перамог, але перажыў Каліноўскага, павешанага ў 64-м, толькі на 2 гады. Чэл такое адчуванне меў профдэфармацыю і натуральную параною. Калі ў апошні год жыцця Мурав'ёў загадалі расследаваць неўдалую спробу забойства цара Александра II, той катаваў падазраванага Каракозава з крыкамі «Ты паляк!», хаця той быў чыстакроўным маскалём з Саратаўскай губерніі. Канешне, Мурав'ёў верыў у змову, маўляў, за ўсім стаяць палякі і калектыўны захад. Міхаіл памёр у Петербургу ў 1866 годзе. У 1898 у Вільні нарэшце ўсталявалі помнік Адаму Міцкевічу, які раней быў інаагентам і забароненым творцам. Але каб захаваць нейкую там раўнавагу, расійскі ўрад адначасна даў загад паставіць помнік Мурав'ёву. На яго бабкі, прычым, збіралі па ўсёй Расіі, як на нейкага там святога ці супергероя. Якія малайцы жыхары Вільні і іх коцікі, мы распавялі на пачатку гэтага відосу. Помнік, дарэчы, знеслі ўжо пасля 1920-го, калі ў горад увайшлі палякі. Пішуць, што дэталі пастамента выкарысталі для будовы грамадскіх прыбіральняў. Праўда ці не, але вельмі і вельмі прываблівыя і цікавыя. Дзякуй, што даглядзелі гэты відос да канца. Калі бяспечна, калі ласка, упадабайце яго і падпішыцеся. Алгарытмы Ютуба вельмі чулівыя да гэтага. Мы, нагадваю, канал «Загляне сонца». Давайце беларусець разам.